Школьные годы чудесные. Задуменны від, зацікаўлены погляд, хваляванне, а яшчэ абавязкова букет кветак. Пазнаць першакласнікаў нескладана: для 12 хлопчыкаў і дзяўчынак відамлянскай сярэдняй школы званок празвініць упершыню. Для меня это уже не первый раз, как бы, конечно, волнуемся, конечно, переживаем, как ребенок будет учиться. Ну, будем помогать. Школа, конечно, на высшем уровне, учителя очень хорошие. Переживаем очень сильно, потому что, ну, первый раз, так сказать. У нас это один ребенок, поэтому очень переживаем. Я сама отсюда, я закончила эту школу, поэтому нас все устраивает. У аграгарадку Відамля сёння жыве каля 1000 чалавек. У мясцовай школе 153 вучня. Сёлета 56% выпускнікоў паступілі ў вышэйшыя навучальныя установы. Анатоль Ліс адзначае, што сёння стаўка ў дзяржаве робіцца менавіта на развіццё такіх населеных пунктаў з выгадным геаграфічным становішчам і моцнай сельскагаспадарчай вытворчасцю. Я уверен, что она будет востребована и будет школа развиваться. Будет строиться жилье, будут приезжать молодые семьи. И буквально через пяток лет в вашей школе должно быть, ну, я считаю, 200-250 человек учиться детей. Это будет правильно. Здесь прекрасные условия. Кіраўнік вобласці павіншаваў вучняў з пачаткам падарожжа ў свет ведаў, а школе пажадаў поспехаў і ўручыў сертыфікат на набыццё ноўтбука. І вось момант, якога ўсе чакалі, гучыць першы званок. Першакласнікі прыносяць абяцанне быць стараннымі вучнямі. И научимся в тетрадках только ручками писать. И в спортзале физзарядку будем дружно выполнять. На працягу 69 гадоў гэтае абяцанне было невыканальным. У школе не існавала ўласнай спартыўнай залы. Сёлета праблему вырашыла новая прыбудова. Яе кошт звыш 1,5 мільёна рублёў. Спортзал – это потребность, это как вот класс учебный. Но это один из самых главных классов. И когда его не было столь долго, когда его вообще не было, мы действительно будем наслаждаться. И я уверена, что и найдут здесь время для занятий, и что меня очень радует, и молодые труженики нашего хозяйства. Акрамя залы, прыбудова ўключае гардэробныя, санвузлы і чатыры кабінеты пачатковых класаў. За кошт перамогі ў конкурсе «Энергамарафон» Міністэрства энергетыкі школа значна змагла абнавіць і кухоннае абсталяванне. Анатоль Ліс пазнаёміўся з умовамі і наведаў першы урок, на якім перадаў падарунак прэзідэнта краіны Александра Лукашэнкі – кнігу «Беларусь. Моя радзіма». Крысціна Пратасавіцкая, Сергей Масвійчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».